Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. Ідэя была наступная, адвайчы зробім літаратурныя Оскары. Наколькі я ведаю, то ніводная яшчэ электронная кніга не выйграла ніякай прэміі. Адна з праблем гідройцаў, чаму столькі людзей незадаволеныя гідройцам, што прэмія прыйшла з тым, што это будзе самая-самая прэмія. Потым вось гэты весь хайп пачынаецца вакол, так? Это значыць, ой, доўгі спіс, ой-ой-ой, хто ж даслаў, а хто ж трапіў, а хто не трапіў, як такое можа быць? Сёння ў нас у гасцях Макс Шчур, паэт, празаік, перакладчык, эсеіст, рэдактар, выдавец. Магчыма, ёсць яшчэ нейкія іншыя іпастасі, пра якія варта нам будзе пагаварыць, і калі пашанцуе, дык пагаворым. Але пачнем ад, так сказаць, інфармацыйнай нагоды. А інфармацыйнай нагодай для нашай размовы з Максам паслужыла нядаўнае паведамленне пра заснаванне новай прэміі за беларускую электронную онлайн-літаратуру. У мяне была ідэя такая першапачатковая. Яна недзе з'явілася, скажем так, можа ў лістападзе, можа ў кастрычніку, але як толькі яна з'явілася, то я адразу, значыць, я прапанаваў, у парадку жарту сваім сябрам па літаратуры. Эта ідэя была наступная, адвайчы зробім літаратурныя Оскары. Бо добра, ёсць там фестываль Стальцова, там, значыць, у лютым адбываецца, вось, але цудоўна было б зрабіць нешта, каб узімку людзі, так сказаць, не сумавалі, а нечым займаліся, і нам нейкую такую справу прыдумаць, такую, каб не нудзіцца доўгімі вечарамі. А Оскары яны уручаюцца недзе, калі не памыляюся, у лютым у сакавіку. Так, вось. І это сам, і ўсё такое, ведаеце, хі-хі, ха-ха, вядома, давайте прыдумаем, там пашлі ўжо такія кшталту ідэй, а як павінен называцца Оскар. Я не буду ўсіх прапаноў называць, якія там у тым ліку ад Сергея Прилуцкага паступалі. А можа варта? Не. Значыць, і адным словам, моя адпачатная ідэя была это назваць прэмію просто якая-небудзь там нежалезная коска. Таму што каб прыз, который уручаецца, называўся Коскарам, і каб проста кожны, хто яго атрымае, ён нешта такое важкае патрымаць у руках, паставіць яго там, не ведаю, можа даць каму па галаве там. Адным словам, каб была практычная эта задача, але проста гэта ідэя была адразу у карані спыненая, таму што існуе выдавецтва Коска Надзеі Кандрусевіч, якая публікуе выдатныя дзіцячыя кніжкі, я сам іх маю дома, таму што дачка нарадзілася. І адным словам, значыць, і, канечне, не прайшла гэта ідэя, але ўжо абмеркаванне пачалося ў такім сяброўскім асяроддзі, і фактычна шкада было кідаць ідэю. Спадабалася людзям ідэя менавіта акадэміі, менавіта калектыўнага нейкага вырашэння, тое, што адбываецца на Оскарах, так, это значыць, калі амерыканская кінаакадэмія, у якой там 200-300 чалавек, якая складаецца з прызнаных майстроў, прычым у кожнай галіне кінамастацтва, так, і рэжысёры, сцэнарысты, там, я не ведаю, аператары і так далей. Вось, акторы, натуральна. І такім чынам, такі калегіум адмыслоўцаў, ён прымае вырашэнне, і гэта рашэнне, яно мае нейкую вагу, то бок нейкі прэстыж, так? У нас у акадэміі ўжо, зараз это ўжо канчатковая лічба, 57 чалавек. Чаму віртуальная літаратура? Па-першае, это тое, чым займаемся мы, гэта тое, што мы адсочваем, нам гэта цікава. Калі казаць пра мяне наогул, то я, в прынцыпе, не той, каб быў залежны. Я не залежны ад гэтага, але это такая моя галоўная крыніца інфармацыі пра сучасную беларускую літаратуру. За кніжкі як такія друкаваныя у Беларусі прэміі ёсць, іх даволі шмат. Большасць з іх, па-мойму, заснаваныя пэн-клубам, некаторыя заснаваныя часопісам «Дзеяслоў». Хапае ў гэтым сэнсе прэміі. Але мне цяжка сказаць пра ўсе гэтыя прэміі, але некаторыя з тых прэміяў, яны, скажам, таксама бяруць пад увагу онлайн-публікацыі, то бок кніга у электронным варыянце, правда? Калі мае яна ISBN і падрыхтаваная выдавецтвам, то не абавязкова мусіць быць паперовы варыянт. Так, ёсць у гэтых прэміях пры
публікацыі, так, здаецца, я не памятаю дакладна, але так, некаторыя з іх улічваюць электронныя кнігі. Вот. Але, наколькі я ведаю, то ніводная яшчэ электронная кніга не выйграла ніякай прэміі. Ну, так ясно. У вас а чаму это ясно? Мне это абсолютно не ясно. Не празрыста. Гаворачы пра гэтую электронную літаратуру, я не думаю, што як бы ўзровень упаў, што раптам людзі там сюды якраз пішуць горай чымсьці кнігі, якія рыхтуюцца на паперы. Мне здаецца, што паколькі публікацыя ў сацыяльных сетках, на розных сайтах, яна даволі нескладаная, яе можна прайсці ввогуле, абмінуўшы тую, я б сказаў бы, раней выдавецкую іерархію, якая была. Электронны выдавецкі працэс, па-мойму, ён як бы знішчыў тую іерархію, якая існавала ў папяровай літаратуры, і мне гэта здаецца даволі такім мінусам вялікім у гэтым працэсе, таму што як бы не паглядзець на тое, нават што адбывалася ў савецкі час, калі былі выдавецтва, калі была цэнзура ідэалагічная, за кнігамі сачылі, то ўсё ж такі людзі, якія працавалі ў тых выдавецтвах, нягледзячы на ці мелі партыйныя білеты ці не, яны ўсё ж такі пільнавалі ўзроўню мастацкасці слова і ўсяго іншага. І кніга, якая выходзіла, яна фактычна тады існавала іерархія, і каб дайсці да тытулу народнага пісьменніка ці народнага паэта Беларусі, фактычна трэба было цярністы шлях прайсці. А зараз гэта даволі нескладана. Кожны, каму засвярбела рука, і напісаць такую кнігу, ці напісаць апавяданне, ён можа апублікаваць, абмінуўшы і рэдактараў. Зараз таксама менавіта, мне здаецца, і нават калі кніга мае фармальна рэдактара, шмат кнігаў выходзіць на такім узроўні, што іх немагчыма чытаць. Я не ведаю, навошта пішуцца тыя рэдактары. Так што, мне здаецца, можа колькасць пісьменнікаў такіх сапраўдных, якія пішуць файную літаратуру, якую вартую пачытаць, яна не паменшала, але пабольшала колькасць графаманаў і пабольшала колькасць людзей, якія пішуць рознае такое смецце і выдаюць за літаратуру. І нам здаецца менавіта, што літаратура ідзе на спад. Так маё пытанне, як вы паспрабуеце разабрацца, тым болей, што калі я пачытаў стытут, вы там прапануеце даваць гэтыя прэміі аж у 20 катэгорыях, ці нават у 21. Як у гэтым разабрацца? Вы думаеце, ваша акадэмія, 50 чалавек, яна ва ўсім гэтым разбярэцца? Мушу з вами цалкам пагадзіцца з тым, што вы казалі, што, ну, як бы, як вы кажаце, што колькасць не паменшылася, пабольшала якасць тых, хто публікуе фактычна сам сябе. Так, это тэхналагічна стала магчымым, таму мы фактычна і не разглядаем гэтыя самапублікацыі. Самапублікацыя для нас это вот тое, што вот чалавек вот захацеў, у яго там ён нешта напісаў, нікому это асабліва не паказваў, хоп, і яно альбо на сацыяльнай сетцы, альбо ў нейкім фармаце, які проста, калі ён такі дастаткова прытны, здатны, як бы тэхнічна, ён можа яго ў нейкі іншы фармат запакаваць проста, нават як электронную кнігу вывесіць, абсалютна не вычытаную нікім, не это самае. Вось, таму мы як бы мы супраць такога, хаця мы супраць, у прынцыпе, я асабіста таксама супраць крайнасцяў, так? Вот вы казалі пра гэты доўгі іерархічны працэс, які мусіў пісьменнік як бы прайсці. Ну, это ненармальна таксама. Гэтак жа, як, па-мойму, ненармальна, калі я вось нешта вот у мабільным тэлефоне, так, вот нешта там на нейкі дадаістычны тэкст нацюкаў і раптам хоп, яго апублікаваў, так, і як бы і у мяне там 1000-2000 сяброў, з якіх толькі палова ведае, што я там, палова разумее, што я напісаў, але, в прынцыпе, все адно яны мяне лайкнулі, таму што я просто клёвы чувак. Вось, ну і адным словам, як бы гэта таксама мне здаецца ненармальным. Ну, это я так утрырую вельмі, так, кажучы пра крайнасць. Скажыце, якая будзе працэдура менавіта вылучэнняў? Коратка пра тое, будзе галасаванне, будзеце нейкія балы там сумаваць, што як гэта будзе выглядаць? Ну, это ўсё як бы мы будзем рабіць першы раз, таму як бы мы не можам з дакладнасцю сказаць, што вот будзе так і так, але як бы тэорыя ёсць. Мы будзем, як бы зараз будзе эксперымент, які павінен тэорыю альбо пацвердзіць, альбо не пацвердзіць. Я вельмі спадзяюся, што, канешне, ў мяне пацвердзіць. І, значыць, так, это ўсё вядома, меней болей прапісана ў статуце. Да 15 студзеня будзем рэкамендацыі прымаць. Это значыць, што ўсё, што апублікавалася за 18 год, чаго мы яшчэ як бы нейкім чынам не заўважылі ці не прайшлі, ну, это значыць, мы бярем пад увагу там такія сайты, якія, ну, займаюцца, ну, літаратурай перадусім, але часам праскоквае. Напрыклад, там на нашай ніве ёсць таксама рубрика «Свая літаратура», так? Вось у вас на Свабодзе некаторыя эсэ, крытычныя матэрыялы ёсць. Наш сайт, «Прайдзі свет», плюс, дарэчы, дзяржаўнае выданне, яны таксама робяць даступнымі. Вось, ну, пра дзеяслоў не кажучы, это таксама. Это ўсё выданні, якія праходзяць як бы нейкі адбор, у якіх нехта працуе як рэдактар, прынамсі моўны рэдактар, так? І якія рэзка адрозніваюцца ад самапублікацыі. Некаторыя з іх адначасова выходзяць і на паперы, так? Так, напрыклад, «Літаратурная Беларусь», дадатак да новага часу,
часу, які потым в PDF публікуецца в інтэрнэце і так далей. Дык вось з гэтых вось выданняў мы збярем гэты рэкамендацыйны спіс, можа быць недзе яшчэ 10 там застались, это я зараз пра публікацыі кажу, так, вось, і мы гэты рэкамендацыйны спіс папярэдне, так сказаць, пачысціўшы ад такіх, ну, дзіўных фактычна рэчаў, якія, ну, як бы, ну, зноў-такі не адпавядаюць крытэрам, які ў нас, то бок мы яго прапануем якраз акадэмікам на разгляд для намінацый. Там будуць як бы публікацыі, а з другога боку там будуць электронныя кніжкі. Што да электронных кніжак у нас у гэтым годзе, ну, такая просто цудоўная сітуацыя, што акадэмікам, ну, амаль ніякай працы не будзе. Там фактычна катэгорыя ў электронных кнігах толькі адна сур'ёзная, гэта проза. Таму што паэзіі і перакладной літаратуры фактычна не выйшла электронкай нічога. Ну, прынамсі, пакуль мы не знайшлі, да 15 студзеня мы будзем шукаць і думаць. Вось, але пакуль мы не знайшлі, ёсць даволі шмат, вот зараз пад канец года з'явілася электронных кніг празаічных менавіта, ёсць чаго выбраць, цудоўныя, як бы, кнігі, недзе штук 10. Вот. А ў астатніх катэгорыях, як бы, ну, онлайн, там такая... Ёсць яшчэ катэгорыя нон-фікшн, электронная літаратура. Ну, тут я ўпэўнены, што пераможа Радыё Свабода, таму што толькі Радыё Свабода можа сабе дазволіць, ну, па-першае, выдаць, падрыхтаваць на добрым узроўні, як бы, 3 ці 4 нон-фікшн кніжкі за год. Так, у гэтым годзе это Шупа, Абламейка, Івонкі Сурвіла перавыданне, Навумчык, здаецца, 93 год. Это тыя, што я вот памятаю з галавы. Бартосік яшчэ і кніжка пра турмы Панкратавай. Вы слухаеце перадачу гутаркі з Янам. Сённяшні госць перадачы Макс Шчур. З Максам гутарым пра тое, як прэміяваць беларускую літаратуру, тую ў электронным выглядзе і тую на паперы. Заявленыя мэты вашай прэміі такія, так? Адна з заяўленых прыцягнуць увагу шырокай грамадскасці да найлепшых літаратурных онлайн-публікацый на беларускай мове. Я б хацеў менавіта запытаць вас, як гэтая заяўленая мэта вашай прэміі стасуецца з тым, што вы мне ў гэтым годзе адказалі ў апытанцы. Што ўплывае на ваше рашэнне прачытаць кнігу? Рэцэнзія, парада сяброў, атрыманне прэміі кнігай, нешта іншае. Ваш адказ быў кароткі, я яго зацытую поўнасцю. Інтуіцыя, у дужках густ, папярэднія веды, зрэдку, хутка прачытаная старонка 2. Рэцэнзіям і парадам веру не зусім, шмат залежыць ад таго, хто рэцэнзуе і хто раіць. Прэміям зусім не веру. Чаму будуць людзі верыць вашай прэміі, як вы думаеце? Ну вот менавіта ў гэтым маім адказе там ёсць пералічаныя як бы фактары, чаму яны будуць ведаць. Просто што, зразумееце, калі з такімі падыходам падыходзіць адзін чалавек, вось, то яно як бы не так шмат значэння мае, не такое вялікае значэнне. Калі нават 5 чалавек, як у нас звычайна, як бы, ну, у журы бывае прэмій там 5-6, я не ведаю дакладна, вось. Але гэта ўсё адно як бы абмежаваная колькасць як бы людзей, нават у выпадку ці там галасавання, ці там кансенсуса, часта вельмі залежыць там вот ад 1-2 галасоў, так, і фактычна настолькі потым атрымліваецца, што тыя вынікі, ну вось там прэмія раз на год, вот, а журы такое, і там трапляюцца такія людзі, ну, камусьці можа проста не пашанцаваць. У гэтым выпадку, чаму я, так сказаць, зусім не веру, значит, прэмія, ну, это, што зусім не веру, это, конечно, там сказано крышку іранічна для того, каб прагучала веру не зусім і зусім не веру, а тое, што як бы, ну, зусім я не магу не верыць, аж таксама нейкую там прэмію атрымаў. Мы пра яе пагаворым. Ведаеце, тое, што вы сказалі ў гэтай апытанцы, што вы не верыце прэміі, так там сказала экспліцітна, гэта яшчэ чалавек 12 альбо і болей, так, што яны гэтым прэміям не вераць. А я таксама апытваў, як бы, скажем, нейкую такую віртуальную акадэмію літаратурную, таму што гэта была апытанка праводжаная сярод журналістаў, паэтаў, пісьменнікаў, крытыкаў пра літаратурныя густы. Там мяне ў гэтым апытанні апанурыла таксама і тое, наколькі, як бы, скажам, людзі згадвалі сярод сваіх любімых ці чытаных паэтаў і пісьменнікаў, тых, якія атрымалі прэміі. Можа, вы помніце, я падлічыў, прачытаўшы яшчэ раз гэтыя 50 адказаў, што вось лаўрэатаў прэміі Гідройця згадувалі усяго толькі некалькі разоў. Павла Касцюкевіча 3 разы, Някляева 3 разы, Бабкова 4 разы, Віктара Касько 2 разы, вас 4 разы і Бартосіка 5 разоў. Вось такое. Гэта я гавару. Ну,
Я не ведаю, з чым гэта параўнаць, але мне здаецца, пры тым піяры, якая мае прэмія Гідройца, як адна з найважнейшых прэмій літаратурных, якая нейкі там заўсёды нейкі такі большы ці меншы ажіятаж круціцца вакол яе кожны год. Тое, што ўплыў яе на думкі, як бы не было літаратурнага асяроддзя такі невялічкі, скажам, мяне гэта моцна апанурыла. Як вы думаеце, чаму якраз гэтай прэміі так мала людзі вераць? Гэта зайздрасць проста. Бо тых прэмій шмат. Я калісьці пастараўся палічыць толькі тыя, якія больш-менш на слыху. Мне каля 20 назбіралася. І сказаць, напрыклад, то, у якім годзе атрымаў прэмію Гідройца, таксама будзе цяжкавата. Всё гэта такое, ведаеце, дзесьці такое падае ў забыццё. Ці вы не баіцеся, што ваша прэмія можа таксама, не глядзячы на тое, што вы сабралі акадэмію такую вялікую, у вас там, скажем, не 5 чалавек у журы, а 50, яна таксама недзе менавіта так і кане у забыццё, не пакінуўшы следу у, так сказаць, літаратурным працэсе Беларусі. З тых прэмій, якія канулі ў забыццё, я магу назваць, я адну атрымаў. Это была прэмія Янкі Юхнаўца. Яна канула ў забыццё амаль адразу. І, можа быць, нават маё імя этому дапамагло, я не ведаю чаму, але так проста выйшла. У мяне бывае адчуванне, што я прыношу такое. Вось, значыць... Пачакайце, давайте мы яшчэ скажам, прэмія канула ў забыццё, а вы атрымалі яе за што, гэтую прэмію? За рукапіс раману. Там, дзе нас няма, это быў 2004 год, я якраз быў яго дапісаў, і атрымаў прэмію Юхнаўца. Праз гадоў 12 вы атрымалі наступную прэмію за свой другі раман, так? Это быў 2016 год, калі лаўрэатам Гідройца стаў Макс Шчур з раманам «Завершыць гештальт». Я хачу працытаваць тое, што вы сказалі праз нейкі час, таксама пра рэакцыю сваю на тое, як вам дапамагла, чым не дапамагла тая прэмія. Вы тут таксама былі, я б сказаў бы, не то што натхнёныя, а расчараваныя гэтым. Я прачытаю коратенька, што вы сказалі тады. Я наіўна быў спачатку вельмі натхнёны, а потым вельмі расчараваны. Для прыкладу магу вам сказаць, што на працягу году мне паступіла роўна адна прапанова аб выданні кнігі. Практычнага выніку прэмія, можна сказаць, для мяне не мела. Спачатку была вялікая эўфарыя, але ўжо неўзабаве зразумеў, што гэта ўсё-такі вялікі сімулякр. Я ўпаў у дэпрэсію, паўгода не мог нічога ні пісаць, ні рабіць. Сапраўды так было? Натуральна, таму што гэтыя такія вось неспадзяванкі абсалютна яны проста урываюцца так у жыццё чалавека, нешта, а потым яны не маюць практычных нейкіх наступстваў. Тут не ўва мне это справа. Я насамрэч пасля атрымання Гідройца і усведамлення таго, што там адбываецца, я ўжо зразумеў, што сфармавалася ўсё-такі нейкая літаратурная беларуская прастора, сфармавалася там яна, так сказать, без асаблівага майго ўдзелу. В прынцыпе, яна такая ёсць. І тое, што я, напрыклад, з гэтага асабліва нічога не маю, апрача прэміі Гідройца, натуральна, это яшчэ паўбяды. Проста бяда ў тым, што, разумееце, знікла цэлая літаратурная генерацыя. Вось у гэтых всех жэшачках 2000-х гадоў, калі прыйшло пакаленне народжаных 80-х, і которое, абсолютно не уяўляла, в прынцыпе, да і не хацела, мне здаецца, уяўляць, што адбывалася перад імі. Дык вось генерацыя людзей майго веку, старэйшых за мяне, яна проста, сышла. Яе проста няма. На першы план павылазілі людзі, которые, в прынцыпе, которые не грэбаюць, скажем так, пэўнымі піар-тактыкамі, вось. А людзі, которые якраз грэбаюць, якія, в прынцыпе, пры гэтым пішуць вельмі таленавіта, яны засталіся, невядома дзе. І гэта абсалютна ненармальна, таму што, калі, можна сказаць, што адбылася такая, тэхналагічная рэвалюцыя з дапамогай, ведаеце, ёсць такі тэрмін, што людзі, народжаныя да 80-го года, так, яны жылі абсалютна ў іншую эпоху, чым людзі, якія нарадзіліся пасля 80-го. Прыблізна недзе ў годзе 1980-м адбыўся тэхналагічны злом. І, значыць, я маю на ўвазе электрыфікацыю всей страны, то інтэрнет, перадусім, так, інфармацыйныя тэхналогіі. Я не кажу там пра мабілы і так далей. І вось у нашай беларускай сітуацыі, у нашай беларускай літаратуры ён адбыўся такім чынам, што проста гэта ўсё змыла папярэднюю гісторыю. І фактычна, а там яшчэ быў такі неўдалы момант, так, гістарычны, што 90-е гады яны былі такія нестабільныя, так, там вы казалі раней пра стабільнасць, пра тое, што існавала нейкая там іерархія, існавала нейкая традыцыя
літаратуры, так, это было нешта, ну, накшталт кітайскіх мандарынаў, так, што вот людзі як бы пэўную кар'еру яны рабілі, у тым сэнсе, што дзяржава іх не кідала просто так, што хацелі вы хочаце вы нешта пісаць, давайте вы будете лепш пісаць под нашим наглядам, чи вы будете тут народ там, это самае падбухторваць невядома на што, давайте вот мы вам прапануем тое і тое, і фактычна як бы з гэтага гледзяча як бы рэжыму, ну, это быў такі, ну, як бы па-свойму хітры такі, в прынцыпе, ход, і, значыць, гэта было адно, але потым это все пачало бурыцца недзе ў 90 і пакуль не прыйшоў інтэрнэт, пакуль не стварыліся ўсе гэтыя такія ўжо на сённяшні дзень структуры, якія мы маем у літаратуры, гэта было вельмі ўсё такое непэўнае, і шмат людзей, так сказаць, і сышла з літаратуры, не знайшла сябе, так, напрыклад, такія таленавітыя людзі, як, напрыклад, Лявон Вашко, так, альбо Ігор Сідарук уже фактычна амаль нічога не піша, я не ведаю, ну, цэлы шэраг менавіта ТВЛаўцаў, якія тады наіўна якраз у 90 на пачатку 90-х мелі прыблізна тыя самыя надзеі, што меў і я у свой час, вось. Ну, Бомбамліт таксама распаўся, але ён сябе, в прынцыпе, знайшоў, там, як бы, кожны сябе пазнаходзіў, потым ужо крышку некаторыя ў іншых, так сказаць, амплюа. Тым не менш, гэта тое, што мне здаецца, чаго нам не хапае, таму што такое адчуванне, што, так сказаць, у 90-х нічого не было, там не архея, там была адна крыніца, вось, і так далей. Ну, это все такое крышку спрошчанае, так? І вось, і я думаю, это вельмі моцна спрошчана. Я, як бы, скажем, кучу гэтых аўтараў і перакладаў на польскую мову, і было што перакладаць. Зараз, магчыма, я ўжо пастарэў і ўжо не ахоплівае таго, што адбываецца зараз, але мне здаецца, цяперашняя літаратура пры ўсіх тых тэхналогіях новых, пры магчымасцях, кантактах з замежжам, яна не такая цікавая, як была тая літаратура, якая выходзіла з гэтага савецкага кокану і старалася, як бы, скажем, знаходзіць сабе сцежкі. Тады яна была для мяне больш цікавейшая. Ну, але не вы адзін так думаеце. Я гавару просто як чалавек, які, скажем, ну, на одно пакаленне старэйшы за вас, так я магу мець, скажем, сваю думку, вы крышку іншую. Але тут, каб закончыць, як бы, тэму гэтых літаратурных прэміяў, як вы думаеце, чаго, як бы, скажем, бракуе прэміі Гідройца, каб яна сталася такой прэміяй? Яна сканчаецца на тым, што вось, аб'яўляем лаўрэатаў, скажем, даем грошы тому пуцёўку на ізбіці, куды там яшчэ, і на гэтым, як бы, канчаецца. Ці паводле вас не павінны, як бы, скажем, гэтая прэмія яшчэ дапамагчы гэтаму аўтару, ну, прабіцца, калі ўжо гэта лічыцца найважнейшай прэміяй у краіне, прабіцца у шырэйшы прастор да замежных выдаўцоў, потому што такая прамоцыя, па-мойму, зусім не робіцца. Яна, магчыма, робіцца, ці спрабуюць рабіць гэта выдавецтвы, а вось сама прэмія, яна, як бы, такой прыцягальнай сілы не мае, каб тымі лаўрэатамі зацікавіліся замежныя выдаўцы. Адна з праблем Гідройца, вось, чаму столькі людзей незадаволеныя Гідройцам, што, як бы, Гідройц прэмія прыйшла з тым, што это будзе самая-самая прэмія. Самая такая. І, значыць, канешне, заяўка это была вельмі моцная, такой прэміі даўно не хапала, як бы, такое это самае. Але чым яна падмацоўвае фактычна гэты свой заяўлены аўтарытэт? Грашыма, так? Тым, што яна, як бы, нейкіх спонсараў знайшла. Але грошы, як бы, это не ёсць заменнікам менавіта таго, пра што вы казалі. Дальнейшай нейкай далейшай раскруткі, там, я не ведаю, дапамогі аўтарам адчуваць сябе, ну, рэальна сапраўднымі аўтарамі, так, пісьменнікамі, тых жа перакладаў. З тых, што я ведаю з лаўрэатаў Гідройца, па-мойму, толькі Ігору Бабкова ўдалося перакласці кніжку на нейкую еўрапейскую, ну, можа быць, на польскую перакладалі і Некляева, і іншых, але Бабкоў, здаецца, нават на славацкую пераклалі і так далей. Адным словам, грошы это ў нашай сітуацыі, гэта як бы дапамога, але это не галоўнае, это не прэстыж. Там канкуры грошай не даюць. Ну чаму? А навошта ім даваць грошы, калі яны ўжо, як бы, забяспечваюць пуцёўку, як бы, і выдаўцы будуць біцца за таго аўтара, калі ў іх яшчэ няма падпісанага кантракту, вось, который атрымаў прэмію. Чаму сабе гэта можа дазволіць, як бы, у Францыі канкурскай прэміі? Ну, это розныя, як бы, розныя абсолютно ситуации. По-перше, ну, рынок читачоў нашмат больше, так, французская мова, як бы, она реальная, як бы, запатрабаваная мова, і, значыць, на гэтым сапраўды можна зарабляць. Ёсць попыт менавіта не грашовы нейкі эквівалент, так, бо ёсць всякія прэміі таксама такія камерцыйныя, а менавіта на меркаванне экспертаў. І канкурская прэмія якраз забяспечвае гэта. Ці забяспечвае гэта прэмія Гідройца? Ну, я б не сказаў, што это факт. Вы слухаеце перадачу «Гутаркі з Янам». Сённяшні госць перадачы – Макс Шчур. Мы гутарым з Максам пра літаратурную прэмію «Празрысты эол», якую ён сузаснаваў, а таксама пра іншыя літаратурныя прэміі.
як бы у мяне няма ніякіх прэтэнзіяў да складу журы папярэдніх гадоў, там заўсёды былі людзі паважаныя, але ўсё-такі абмежаваная колькасць людзей, яна ёю лёгка маніпуляваць. Вот сёння у мяне, я вам прыклад прывяду, мне нехта піша, значит, не буду называць хто, і кажа: толькі ж зрабі так, каб я не атрымліваў гэтай вашай прэміі, бо я не хачу, мне нічога не патрэбна, як бы все такое. Кажу: а як? Кажу, вы хочаце, каб я так зрабіў? Ёсць 57 чалавек, як я павінен на іх уплываць? Як бы яны реально, ну, як бы не сутыкаюцца, яны віртуальна існуюць, там яны, конечно, могуць нешта абмяркоўваць, але нават пры гэтым это вельмі цяжка зрабіць, просто кагосьці настолькі, ну, кажа, на кагосьці настолькі паўплываць, каб гэта можна было. Это самае. А я, так сказаць, як адзін з тэхнічных супрацоўнікаў фактычна пагатоў не магу. Я магу толькі неправільна падлічыць галасы, але калі я неправільна падлічу галасы, то гэта людзі ўбачаць, таму што вынікі будуць як бы падліку галасоў на сайце, так? І наадварот, так, калі захацець кагосьці паўплываць. Вось, я не хачу казаць, што у выпадку, што гэта адбываецца заўсёды, просто у выпадку там, калі 5-6 чалавек у журы адбываецца нейкае галасаванне, не, але просто у выніку, як зноў-такі вярнуся да таго, што ўжо казаў, што у выніку атрымліваецца, што залежыць ад аднаго-двух чалавек літаральна, даваць, не даваць. Ну, а гэтыя 1-2 чалавекі, яны вядомыя людзі, пра іх усё вядома, правільна, як бы людзі там потым, вось, што мне не падабаецца, калі ўжо мы ўжо пачалі, так сказаць, гнаць на гідройца, то давайце я, як ягоны лаўрэат, магу сабе дазволіць. Вы можете, я не могу дазволіць, хаця я. Вы можете таксама. Вы ўжо сказалі, што это ўсё канае ў забыццё, і што няма ніякага значэння. Дык я не хачу далучацца да гэтага, бо я все-таки упэўнены, што яно не знікае, яно застаецца, але прэтэнзіі, якія маю да працэдуры, вось, і чым адрозніваецца як бы ЭОЛ, таму што мы вырашылі этого не паўтараць. Ну, па-першае, вось гэта, ну, фармаванне журы для мяне як бы, ну, неяснае, хто, як бы там ёсць нейкі, відаць, у пен-клубе нейкая структура, якая просто адказвае за тое, хто будзе у канкрэтны год у журы. Ну, я так глыбока просто не капаў. Але гэта, я кажу, у мяне няма прэтэнзій да журы гідройцаў, заўсёды ва ўсе гады это былі абсалютна годныя, так сказаць, свае функцыі людзі. Вось, я пра што? Што, значыць, потым ідуць вось гэтыя ўсе, вось гэты весь хайп пачынаецца вакол, так? Это значыць, ой, доўгі спіс, ой-ой-ой, хто ж даслаў, а хто ж трапіў, а хто не трапіў, як такое можа быць, а хто ж вот яго, інтарэсна, а той як галасаваў. Вам вот. это не падабаецца? Не, абсалютна. А мне падабаецца. Я разумею, таму на гэтым, разумееце, вось гэта ўсё, гэта і ёсць гэты хайп. То бок это абсалютна сучасная рэч, якая, ну, прабачце, ну, з літаратурай яна нічого не мае супольнага. Это просто стаўкі. Вот Чарльз Буковскі, калі яму не хапала адреналіну, ён ішоў, значыць, на коней ставіць. А ў нас это, разумееце, у адным, так? Пісьменнікі запрэгліся і, значыць, і цягнуць. І хто ў выніку, так сказаць, першы дабёг, таму пааплюдавалі, плюнулі, на заўтра забылі, так? Ну, это вельмі так цікавая схема. Потым, значыць, ідуць, вось гэтая вся вот эта публічнасць. У нас такого не будзе. У нас будзе, нават намінацыі мы будзем абвяшчаць на самой цырымоніі, калі, я спадзяюся, што яна адбудзецца. Вось, і, значыць, будуць намінацыі і адразу пераможца. То бок, ні другіх месцаў, ні трэціх месцаў, ні вось гэтых усіх, ведаеце, спартовых, вось гэтых вот ажыятажу гэтага абсолютно лішняга. Я абсолютно не люблю. Таму, в прынцыпе, і такі кароткі час мы даём на само галасаванне і сам адбор. Каб людзі, так сказаць, не паспелі страціць цікавасць да таго, што як бы да абвяшчэння вынікаў не паспелі яшчэ забыць, што прэмія будзе такая. Вот. Ну, гэта адно. Вось гэта мне як бы не падабаецца. Ну і потым, канешне, у выніку там усе мяркуюць там, а хто ж все-таки каму даў, так, як бы. Я чытаў такое меркаванне у кагосьці там з нашых этих псеўдакрытыкаў, я не памятаю, не хочу казаць, як я называю. Вот. Прычым я ведаю, хто это людзі, але просто даволі смешна. Вот. Это самае, што ну так, а чаму Шчур, уласна кажучы, атрымаў гідройца? Ну от з якога, так сказаць? Ну ясна, это ж сябар Бабкова, ну ясна, а Бабков быў у журы, ну ўсё. І это самае, ну, і калі б гэтыя людзі ведалі, прынамсі, прыблізна уяўлялі, як там это все адбываецца, я нават не ведаю, канешне, таму што я
як бы я там як бы не присутнічаю, это все такое. Все абсолютно не так. Як бы, але як бы вот эта вот спекуляцыя вакол там бегаць і як бы потым, ну, сачыць за гэтым всім, это вот толькі хлебам не кармі, что называется. То бок як бы все такое каля літаратурнае, вось. Гэта все вельмі непрыемна. Слухайте, а у вас не будет таких, думаете, спекуляций? У вас як, скажем, выники голосования будут явные, подадут, скажем, кто за кого голосовал из гэтых академиков ваших? Так, але галасаванне будзе тайным. Это значит, что ніхто не даведаецца імя. Это вот, дарэчы, таксама адрозненне нашай ідэі ад ідэі, напрыклад, кнігі года, такой прэміі, альбо ідэі фактычна вот апытанак, якія як бы, ну, ніхто ж не называе як бы прэміяй, таму што там людзі просто адкрыта выказваюць свае меркаванні, так, і значит, там не абмежаваная колькасць людзей, якія могуць як бы ніхто не пытаецца іх але у вас не будзе так, як, скажем, у прэміі, хто, які акадэмік за каго галасаваў. Абсолютно. Гэта не дэмакратычна. Як бы сутнасць дэмакратычнай працэдуры это не ў тым паказаць, што ты мой сябар, я цябе падтрымаў, вот ідзі правер, паглядзі, я за цябе прагаласаваў, вот ты мне вінаваты, пляшку. Значыць, а у тым, што кожны абсалютна без ніякага ўплыву, з нічыйго боку, так, ні з боку медыяў, ні з боку сваіх уласных калег, ні з боку, я не ведаю саміх гэтых аўтараў. Ён абсалютна не мае пагатоў ні з боку нас як арганізатараў прэміі. Вось. Ён проста чыста сваім як бы шчырым сумленнем вырашае, каго ён як бы абірае, каго намінуе спачатку, а каго потым, значыць, лічыць пераможцам. То бок у вас, як я разумею, каб тэхнічна так глянуць на справу, ніякага збору гэтых усіх акадэмікаў не будзе, кожны прысылае сваю прапанову, іх вы падлічваеце і все віртуальна. Больш за тое, всякія зборы і фракцыянізм, то што называлася калісьці, яно забаронена ў статуце. І той, хто будзе займацца тым, што будзе збіраць вакол сябе акадэмікаў і спрабаваць прыняць нейкія калектыўныя рашэнні, а давайце вот мы сябры такому дамо, гэта забаронена статутам, і людзі, якія паспрабуюць гэта зрабіць, ну яны просто пакінуць акадэмію, таму што, ну, нельга гэтым займацца. Я як бы у якасці падсумавання скажу, прэмія мне падабаецца, і не гледзячы на тое, што тыя прэміі маюць такі невялікі уплыў ўсё ж такі на чытацкую публіку, то кожная новая прэмія, яна уносіць пазітыўны момент. Нават калі толькі яна дае задавальненне тому аўтару, якога прэміюць. Магчыма, на яго бы і ніхто не звярнуў публічнай увагі, калі б не такая прэмія. Мой скептыцызм бярэцца з таго, што вашая прэмія, як бы, скажем, не прапануе грошай. Не прапануе грошай, таму што я б, калі б заснаваў прэмію, я б яе пачаў крышку ад іншага канца. Я б спачатку знайшоў спонсара, і каб спонсар быў, як бы, скажем, у гэтым сакратарыяце, які акрэслівае статут і так далей. То бок знайсці спонсара, які дае грошы. Ні ў якім разе памылка. Спонсараў ніколі ўключаць у такія моманты, таму што, ну, гэта, а чаму тады по спонсару самому не выручаць эту прэмію? Я думаю, што все-таки эксперт гэта адно. Ён павінен быць... Цяжка знайсці, мне здаецца, вось стварылася акадэмія, цяжка будзе вам знайсці спонсара, калі захочаце сапраўды даваць грошы, таму што пад такую структуру. Не, ну, да як зычу вам усяго найлепшага, але я не кажу, каб спонсар усё вырашаў, але каб ён прынамсі меў голас, каб наогул спонсар гэта чалавек з грашыма, ён да літаратуры можа мець і не мець ввогуле адчування, але, скажем, далучанасць да літаратурнага працэсу праз свае грошы ён павінен якуюсь такую сумесь. Ну, это... Прабачце, што я пераб'ю. Я просто, ну, у практыцы, которую ведаю я, напрыклад, з той жа Чэхіі, там яшчэ аднекуль, што як бы, ну, спонсар, нават калі ён нейкі медыяльны, так сказаць, так, што ён выступае як нейкі твар, так, гэтай прэміі, ён сапраўды фінансава забяспечвае, але пры гэтым ён не рвецца, каб мець голас. Яму цалкам дастаткова менавіта той рэкламы, якую ён атрымлівае, так, таму што ягонае імя звязанае з прэміяй. Вы думаеце, што вот, напрыклад, чэшская прэмія «Магнезія літара», там нехта сядзіць з магнезіі. Не, я не ў тым сэнсе. Бачыце, вось спонсар і ў прэміі Гідройця, ён як бы спачатку нібыта там быў, хтосьці з нейкім такім голасам ад спонсара, так, ад таго, хто даваў грошы. Потым, скажем, яны з гэтага выйшлі і ўсё нармальна. Але пры сфармаванні, як бы, прынцыпаў прэміі, мне здаецца, важна уключыць спонсара, тады ахвотней можна было дастаць грошы. Ну, але нічого. Мы пабачым. Я, як бы, разумееце, пакуль што няма такіх ідэй, але, ну, калі ўсё атрымаецца, калі ўсё пройдзе добра і калі это будзе мець нейкую, ну, значэнне для кагосьці, вось, можа быць, хтосьці зверне ўвагу. Я нават хутчэй веру ў тое, што нехта з беларускіх там, ну, умоўна кажучы, бізнэсоўцаў зверне ўвагу на прэмію, чым у тое, што нехта з выдаўцоў зверне ўвагу на аўтараў. Я у гэтым сэнсе наконт нашых выдаўцоў я абсалютна не маю ніякіх ілюзій. Дзякуй, Макс.
сённяшнім госцем перадачы гутаркі з Янам быў Макс Шчур, паэт, празаік, эсеіст, перакладчык, рэдактар і выдавец. Адзін з заснавальнікаў літаратурнай прэміі «Празрысты эол», прэміі для беларускай літаратуры, якая публікуецца ў электронным выглядзе. З вамі развітваецца Ян Максімюк. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка.